Всё, идем, идем, идем. Ты идем, и ты идем. У меня сёння есть оператор. Я скарыстаюся гэтай магчымасцю. То бок, усім прывіташкі, дароўкі, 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 дароўкі. Харе гагатаць. Так, па-першае, мы ідзем у лес. Там мы там нешта там на гадзіну залетаем, нас ядуць камары, мы вылетаем. Всё, потым у нас агарод, потым пакажы уже гэтага. Показала? Да. Покажи теперь мяне. Потым я сканчваю справу з агародам, там будзе таймлапс. Далей скончваем гісторыю з ланцугом. Я знайшоў ланцуг. Далей, далей, далей. Агляд, я такую приколдесную штуку для паліву надыбал. Ты мой, ну, я там памяшчаюся, я всё добра? Да. Прыгожа? Да. Окей. Карацей, приколдесную штуку для паліва надыбал у Ома, там агляд. Потым мы яшчэ збіраем ліпу, там таксама таймлапс. Што яшчэ? Нічога яшчэ. Всё, погнали. Пакуль мы шлі, ужо другі. Лея першы знайшла. Такое месца завецца Дубкі. Мы да свайго месца так і не дайшлі. Лея знайшла адзін падасінавік, здаецца, а я вось другі і пару лісічак. І гэта мы толькі ідзем у наше месца. Гэта што? А, лісічкі, але вельмі маленькія. Вось тут, ну, бачыце, уже пацікай. Так, дайшлі да нашага месца. Вось галоўны падарунак лешаму. І спадзяемся, зараз знойдзем чагосьці цікавага. Ну што, нешта находзім, нічога не знайсці не можам. Гэтага па дарозе назбіралі. Ну, пакуль нічога. Ну, яшчэ трэба папоўзаць. Пашукаю. Ну, палову назбіралі, цэлае збіраем і збегаем. Камары ашалелыя. Што, нешта я там бачу. Брым-брым. Брым-брым-брым. О, ага, око уже натренированное. Это все комары. Але месца огонь. Ну, тут прыгожа, толькі камары адурэлі. О, які прыгажун. Прыгажуня. Ну і недзе будуць маленечкія яшчэ. Але яшчэ не шмат. Трэба выбірацца з гэтай завалаў. Нешта тут няма нічога цікавага. Вырашылі ісці ўжо назад, паціху. Ну і што збярэм, то збярэм. Ось, некае ў балотца нейкае зашлі, потым у некую чашу шчэмімся. Карацей, вельмі весела нам. Ну, пакрысе ж нешта знаходзіцца. Маленечкія, праўда, яшчэ. Ну, гэта такі паедзены ўжо. Ну, лишэй шмат. Мухоморы, белые мухоморы. Где ракурс? Такие мухоморы тут у нас. Ледь не згубіўся. Такія вось у нас мясціны, але тут і прыгажэй, конечно, і папрыемней. Ну і нешта знаходзіцца. Нейкія яны сухія, але всё ж лісічкі. Мяне ўжо клічуць выхадзіць, а я не зусім разумею, дзе я. Недзе там крычалі, туды іду. Я-то выйшаў, а дзе мае дзяўчыны? Ну, ось пойду шукаць не грыбы, а сваіх дзяўчын. Мо пакрычаць, альбо они уже вышли. Птушкі спяваюць. Так прыгожа. Я знайшоў іх. Яны недзе там. Іх бачу. О. Недзе ходзяць. Я думаю, яны ўжо ля машыны. А яны так шчэмяцца. Ну, такіх за гадзіну прыгод у лесе. Ды і чарніц паклявалі. Яны толькі-толькі пачаліся. І вось столькі. Такі хутченькі забег у лес. І вось што мы маем. Вельмі, вельмі прыгожа. Короче, наконт бот просто обалденные, не лёгкие и не сказал бы, кабы нога там, ну, так уж моцна прэла, ну, там, ну, конечно, все ж крыху сапрэла, не так, кабы ўжо наскрозь шкарпэткі мокрыя былі. Ну, і яны лёгкія, мне вельмі спадабалася. Ну что, целая гадзіна ушла на гэта. Не так гэта ўсё і проста. Дык вось, у чым справы. Ланцуг я павяртаў, таму захоўвайце квіткі, 2 тыдні ёсць, кабы, калі што занесці. І, ну, грошы мне аддалі, всё добра. Але ж я такі пашоў, кажу пацанам там, у гэтым аддзеле, слухай, ну, каб дапамаглі, і выявілі, што у мяне трэба 50 звенняў, а я узяў, ну, па астатнім параметрах як бы ўсё правільна, толькі я во, ну, я гэты момант не разумеў. І вось пра тое, што на два на 50, мне трэба на 50, а я ўзяў на 52, яна і прывесла. І прыкол у тым, што знайсці яшчэ на, ну, бачыце, вось. Так, во, бачыце, 50. Я гэты момант не зразумеў, ды і не думаў, што будзе настолькі гэта адрознівацца, але вось. Дык вось на 50 яшчэ трэба было знайсці. Тым жа білдзе яе не было. Я потым у Ома заехаў яшчэ, пашукаў, і у Ома, каб вы разумелі, быў только такі варыянт, о, Hyundai, у сэнсе правільна казаць Hyundai, але ўжо я так звыкся, таму Hyundai. Ну, як бы я так набываў за 20 тую, якую прыйшлося павяртаць, гэта 36, і спадзяюся, как як я яе правільна, ось так. І спадзяюся, яно таго каштуе, ну так-то фірма, падаецца ж фірма, будзе як бы добра, будзем спадзявацца. То бок я крыху пераплаціў, але вось штиль альбо стиль, хто як, я кажу штиль. Вот табе і штиль. Так. Накідвайся. Зараз праверым. Ну, яна прыгожая. Прыгожая, гляньце, нібыта залатая. Так, трэба крыху так. Ну, падаецца, гэтая падыдзе. Не, ўсё добра. Усё добра, але я ўжо пачаў такой крыху хвалявацца, што зараз выявіцца, што гэтая кароткая. Не, нармальна. Зараз мы яе прыхвацім. Ось так. Што гэта ты? Гляньце на яе. Яна кудысь не туды пошла. Што за прыкалдэсы такія? Ось так. Добра. Спрабуем зацягнуць. Блин, камеру поставил, все показываю, при этом сам не могу нормально неяк, як бы гэта сказать, подлезть. Так, ну, яна стаіць, стаіць. Зноўку. Як это? Так, ну, оно уже відавочна, что падыходзіць. Выглядае, конечно, дорого-богато. Таму я, конечно же, задаволены, бо гэта я не уяўляў, што гэта можа быць, некая такая праблема. Так, пакуль так, надо крыху пусціць. Моцную зацяжку нельга рабіць. Готово. Ну вось. Ну, ланцуг. Ой. Это классно бывает. Всегда такая штука. Стопе, Карацей, вось адкуль зніжка. Куда? Да трымай ты мацней. Бо некаторыя рэжымы не працуюць ніфіга. Гэты працуе. Гэты не. Гэты працуе. Гэты працуе. Гэты таксама працуе. О! Гэты працуе, і он клёвы. Всё, поливай. Давай. 16 рублёў, а так кошт быў 40 чымсьці, а падобныя аналагі, я там паглядзеў, 60, 80, амаль 90 рублёў, то бок за 16 рублёў гэта нешта абалдзеннае. Стопе, стопе, яшчэ хацім, пока, пока. Трымай. Усюды. Здымай сюды, будешь моим оператором. Гляньте, гляньте, что творится. Бачите? Стопы. На, здымай сюды. Всё. Девка, затискиваем. Да. Погодь. Всё, затиснул. Давай я здымаю. Гляньте. Якая штука. Просто бомба. За 16 рублёў. Конечно, да хрен с гэтымі рэжымамі. Там тры-чатыры, каб працавалі, нам больше не трэба. Ай, мушка ў глаз. Да всё, паліла, паліла ўжо. Выключай. Тись. Ну, Тисни кнопку, я пошел выключать кран. Ну, все, ты поливай, я пошел. Ты ўсё, уключыла? Да. Окей. Карацей, усім вялікі дзякуй за прагляд. Асабіста вялікі дзякуй спонсарам на Patreon, спонсарам на ютубчыку і ўвогуле, што даглядзелі, усім вялікі дзякуй. Як стаць спонсарам, будзе ў апісанні знізу, унізе. Покажи гэта, запыхаешься. Тебе А я словы придумаю. О, так, і як дапамагчы каналу, будзе ўсё ўнізе. Таксама подписывайтесь, конечно же. Цісніце падабайкі альбо не падабайкі, як вам, але, ну, галоўна, нешта цісніце. Калі есть нейкія пытанні, таксама пішыце каментары, якія заўгодна. Можете пісаць просто: «Гляньце-ка, якая пыса. Вот гэта і гэта. Якая лепш?» Што яшчэ мы хацім сказаць? Подписывайтесь і распаўсюджвайце, бо беларускі контент, ён не ну, ютубам ніяк ні туды, ні сюды не рухаецца, акрамя як ну, з дапамогай тых, хто гэтым цікавіцца і хто гэта распаўсюджвае, і сам YouTube гэтым не займаецца. Вось, яшчэ раз вялікі дзякуй, што вы даглядзелі, а я пайшоў, ты здымай, і мы зробім круты кадр. Ты заставайся і здымай, как мы уходим в захад. Ha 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 ha!